Чорна-белая хроніка на часы захавала гэты дзень. 30 000 чалавек удзельнікі партызанскага парада ў вызваленым Мінску 44-га. Людзі рознага ўзросту і з рознай самадзейнай трафейнай зброяй. Вітаць абаронцаў радзімы сабраліся 50 000 мірных жыхароў, ваеннае кіраўніцтва, у прыватнасці афіцеры 3-го беларускага фронту на чале з генералам Черняховским на импровизованных трибунах. Намечался поначалу только митинг трудящихся города, жителей города, но потом решено было провести и парад белорусских партизан. В самом городе дислоцировалось несколько партизанских бригад уже после освобождения, которые охраняли правительственные учреждения, склады, заводы. Пляцоўка парада и подром. Напярэдадні сапёры контрольно разминировали участок. 30 партызанскіх колонн, у кожнай свой сцяг. У музеі гісторыі Вялікай Айчыны цяпер уже як рарытэт палотнішча брыгады «Буравеснік». Яго літаральна на хаду распісваў мастак студы Грэкава. У экспазіцыі адзення асабістыя рэчы удзельнікаў парада. Адкрывалі ж яго народныя мсціўцы. Следам за камандзірамі брыгады імя Варанянскага роўна, без усялякага ланцужка ішоў казёл Малыш. Удзельнікам трыумфальнай падзеі быў і Еўген Зайцаў. Народны мастак БССР прыйшоў на парад з залоўкам і аркушамі паперы. Кожны момант святочнага шэсця, кожнага удзельніка творца фіксаваў у малюнках. Яго накіды сталі асновай маштабнага палатна, якое Зайцаў канчаткова прадставіў у 1947 годзе. Сёння, як сведка падзей, гэтая карціна з выявамі канкрэтных людзей. Пасля парада многія з іх пойдуць на фронт і працягнуць баі супраць гітлераўцаў. Партызанскі парад адбыўся, и началась расформировка этих партизанских отрядов. Сидела комиссия, не одна, а несколько. Одних сразу на фронт, других на борьбу с бандами, а то еще было много, а некоторые от специалистов на восстановление народной господарки. З таго парада пачынаецца гісторыя музея Вялікай Айчыннай вайны. Сярод партызан была група стваральнікаў першай музейнай экспазіцыі. І ў сучасным будынку асобная зала прысвечана лясным фарміраванням і яго героям. Партизанское движение – это движение, конечно, реально всенародное, которое заслуживает абсолютно позитивной, положительной оценки, и его роль в общую, скажем так, победу, ее нельзя переоценить. Мы вышли из этого горнила все-таки какими-то уже другими людьми. Это была другая Беларусь, другой народ. За гады Вялікай Айчыны партызанамі Беларусі было пушчана пад адхон 12 000 варожых эшалонаў, разгромлена 1000 нямецкіх гарнізонаў, узарвана больш за 5000 мастоў. Але партызанскі ўклад не пралічыць у лічбах, як і многіх вызваленцаў не ўбачыць у тым парадзе. Пакуль у Лукавіне свіслачы ладзілі парад, войскі 3-го і 2-го беларускіх фронтоў штурмавалі Гродна, развівалі наступленне на Слонім і на Пінск. Наталья Брудзілоўская і Іван Мартынович, агенцтва Тэленавін.